Добрый дзень усім добрым людзям. Вось матаблок, да яго мы падключылі касінку ротарную КРМ-2. Усё даецца нармалёва, але калі паглядзець на вузел кіравання гэтым матаблокам, то мы заўважым тут столькі рычагоў, колькі, мабыць, у беларуса. Ну, у яго яшчэ болей, але і ў нашага матаблоку з'явіліся два дадатковыя рычагі. Адзін рычаг я ўжо некалі здымаў відео, паказваў, сын зрабіў, каб можна было дыферэнцыял блакаваць, таму што калі пераварочваем руль, тады у нас калёсы ўключаюцца пастаянна. Але ёсць магчымасць, вось так паставілі ў стопар, і ён у нас выключаецца, блакіроўка. Тут стаіць цяга такая адмысловая, прычым сын яе зрабіў з вала ад касы, ад трымеру. Яна такая надзейная, сталёвая, і яна нават таўсцейшая, нават чым родная. Але гэта не ўсё, гэта добра. Але яшчэ, вось, калі ласка, на гэтае кранштэйн сын паставіў яшчэ адзін кранштэйн, каб можна было выключаць прывад вала адбора магутнасці. Вельмі зручна, таму што туды не зацягнешся. Бывае так, што трэба выключыць альбо ўключыць, таму вось такая сістэма. Тут такі рычаг маятнікавы. Вось ён тут усё зрабіў. Тут шарнір. І зноў у нас каса. Пашла каса, каса, каса. І вось тут, дарэчы, гэта адтуліна. Яна адмысловая, родная. Яна тут была увесь час. Тут застапарылі. А гэты рычаг з звычайнай паласы зроблены. І вось тут художественная рэзка зрабіў меншы сын, вось каб надзяваць было. Ну, калі ласка. Вельмі зручна. Зараз паглядзім у працы. Зараз мы едзем наперад. Каса не працуе. Каб нам его включыць, вось рычагок газу болей. А зараз мне трэба спыніцца, калі я проста выцягну сцепление. Усё роўна цягне яе, таму што варочаецца там вал, перадае на колы. Таму зараз паспрабую выйдзець з гэтага. Уперад. Уключылі. Газуй. І мне трэба спыніцца. Калі ласка, калі раней яна мяне цягнула бы метра 2-3. І бывалі такія выпадкі, што я рабіў наезды на розныя непрыемнасці. То зараз я выключу, і ўсё ў мяне працуе як належыць. Усім усяго найлепшага.